Матчына мова. Прывітанне. Гэта пілотны выпуск праекта «Матчына мова». Мяне завуць Юлія. Я журналістка, фатографка, культурная дзеячка і мама, якая, як і многія з вас, кожны дзень шукае адказы на пытанні. Як гадаваць дзіця па-беларуску ў мультыкультурным асяроддзі? А гэта асаблівасць беларускіх сем'яў, якія жывуць і ў Беларусі, і ў любой іншай краіне свету. Дзе шукаць натхненне і падтрымку ў гэтым моўным выбары і наогул у досведзе мацярынства і бацькоўства? Менавіта ад гэтых пытанняў і жаданне стварыць падтрымліваючую супольнасць для беларускіх мамаў і тат і ўзнік аўтарскі журналісцкі праект «Матчына мова». Разам з беларускімі мамамі і татамі ды экспертамі і эксперткамі ў розных аспектах, звязаных з бацькоўствам, будзем намацваць адказы на гэтыя пытанні, распавядаць пра асабістыя досведы гадавання дзяцей. Матчына мова – гэта пра мацярынства і бацькоўства па-беларуску. Шчыра, з гумарам і з душой. У нашым інстаграме «Матчына мова» вы знойдзеце пасты з карткамі. Ужо зараз там можна пачытаць пра білінгвізм і парады ад псіхалінгвісткі. Парады псіхолага для маладых сем'яў, якія перажываюць натуральны нарматыўны крызіс пасля нараджэння дзіцяці. Досвед мамы сына з сіндромам дэфіцыту ўвагі і гіперактыўнасці. Гісторыю пра цяжарнасць роды і мацярынства ў Нарвегіі. А падкасты будуць дасяжныя на ўсіх асноўных платформах. Будзем размаўляць пра мацярынства і бацькоўства, а з маленькімі экспертамі паразмаўляем пра мову і культуру праз іх дзіцячую прызму. Будзе шмат цікавага. Натхняемся разам. Матчына мова.